Безумоўна, тады рычагі такого ўплыву былі менш, але ён меў тады рэальную падтрымку сярод насельніцтва. І гэта было. Вы маеце на 96-94? Гэта было і 94-м, і 96-м, і ў 2000-м яшчэ меў. І на выбарах 2001 года ён меў. І гэта, бо гэта была падтрымка такого постсавецкага, скажем так, беларускага насельніцтва, якое бачыла ў ім у пэўнай ступені саміх сябе. Але гэтыя людзі ўжо адышлі. Вось у чым адбылося, і што ён не заўважыў. Ці, можа, заўважыў, але робіць выгляд, што не заўважыў. Што вось тыя людзі, якія яго выбіралі, іх ужо няма. Прайшло 30 гадоў, і прыйшлі іншыя людзі, вось якія сапраўды там на вуліцы там спяваюць іншыя песні, якія ездзяць за мяжу, якія ездзілі за мяжу, якія ўбачылі там і бачаць іншы свет, які карыстаюцца іншымі там сродкамі атрымання інфармацыі. Свет змяніўся, Лукашенко не змяніўся. І вось у гэтым галоўная праблема. Бо і нават, вот адзінкі толькі тыя, якія сядзелі са мною, яшчэ штосьці пра яго маглі сказаць добрае. Нават падтрымка сярод зняволеных, хаця я ж кажу, што это людзі далёка не самыя адукаваныя, там вышэйшай адукацыі там лічаныя адзінкі маюць толькі. Яны яго не любяць, мякка кажучы, а то і ненавідзяць проста, таму што яны у ім бачаць пагрозу нават для свайго жыцця нармальнага, бо яны не могуць нармальна жыць, яны мусяць выязджаць у Расію на заробкі, яны не могуць нармальна себе там павозіць больш-менш, бо крок лева, крок права, адразу іх там забіраюць, там міліцыя, ЛТП і так далей. Там абавязаныя гэтыя асобы, якія павінны плаціць грошы, это ж все кладзецца на самых простых людзей на гэта. Конечно. Таму сітуацыя незадавальнення ў краіне, она вельмі высокая, і яны спрабуюць зараз вводзіць там зараз розныя дзіўныя там пакаранні за дайшло до таго, што за прапаганду без бацькоўства, там штось